Доброго ранку! Усім салют! Ради вітати вас у нашому добраранку. Хлопчики, а ви мені подарунки підрихтували? А повинні були. Здається, у тебе день народження не сьогодні. Ти мені що переплутали? Олег, цього не може бути. У мене усі важливі дати записані. Ні, справді день народження у мене не сьогодні. Тоді чому ми були повинні подарунки принести? Ой, чому? Я вирішила сьогодні відзначити свій не день народження. І що це за дивне свято ти придумала? І нічого дивного. Я просто підлічила. День народження, як усім відомо, означається тільки один раз за год. Правильно. Я ще й можу розлічувати на подарунок на Новий год. Мені, як і усіх дівчат, віншують з 8 соковіка. Ну, відомо. 8 соковіка – міжнародний жаночий день. Але гэтага так мало. Да і осень, калі настрой не вельмі добры, а Новага года яшчэ так доўга чакаць. Мне для таго, каб узняць настрой, патрабуецца яшчэ святы і падарункі. Але як мы маглі здагадацца, што ты вырашыш адзначаць свой не дзень нараджэння менавіта сёння? І падрыхтаваць падарункі. О, сапраўды, ніяк не маглі. О, я прыдумала! І що ти на гэты раз придумала? Я перенесу свой не день народження на завтра. До завтра ви поспеєте подрихтуватися, так? До завтра поспеєм. Але ти можеш своє свято сьогодні не відміняти. Чому? Тому що я придумав, як тебе повіншувати. У тебе є нова цацка для мене? Нової цацки нема. А цацка, з якою ти вже погуляв, мені не підходить. Саправди, ні нової цацки дарить не пригожа. Я здогадалася, у тебе є нове пригожение для мене. Що ж гэта? Патерки? Бранзалетик? Несі сюди худшей. Ні, не здогадалася, Кася. У пригожения для тебе у мяне няма. А што ёсць? Бантик, заколачка, сукенка прынцэсы? Нічога такога у мяне няма. Затое мы даведаліся, што ты маеш атрымаць. Будзе прасцей табе падарунак на наступнае свята выбіраць. Але што вы мне сёння падорыце? Лесік, расказвай хутенька, што ты там прыдумаў? Мы падорым табе сустрэчу з любімымі сябрамі. Мы з Патапам тут, гледачы сабраліся ля экранаў. Хіба гэта дрэнны падарунак? А яшчэ мы можам падарыць табе шмат добрых і прыемных слоў. Напрыклад? Напрыклад, мы скажам: Касі, ты сёння цудоўна выглядаеш. Твая сукенка табе вельмі да твару. І ты такая цудоўная дзяўчынка, вясёлая, фантазёрка. Калі б цябе не было побач з намі, мы б засумавалі. Сапраўды, без цябе, Касічка, добраранак так не любілі б гледачы. Хлопчыкі, вы сапраўды так лічыце? І нашы гледачы лічаць так сама. Вось, сама паслухай. Сябры, давайте працягнем уздымаць Касі настрой. Гаварыць ёй прыемныя словы. Ой, як гэта кранальна! Я сапраўды такая! Дык гэта пачуць прыемней, чым атрымаць мноства падарункаў! Ну, Кася, як твой настрой? Ты просто цудоўны! Я чуваю сябе лепш, чым у свой дзень нараджэння! Вось як працуюць добрыя словы! Сябры, не забывайцеся казаць іх сваім блізкім! А яшчэ часцей усміхайцеся, і вы атрымаеце ў адказ самае добрае і шчырае усмешкі. У мяне такое адчуванне, што я зараз ад радасці ўзлячу, як кажуць хлопчыкі. Вы зрабілі мой ранак! Дзякуй! Сябры, а ў каго настрой пакуль яшчэ не вельмі, мы кажам, вы, нашы гледачы, самыя лепшыя ў свеце. Мы вельмі рады бавіць з вамі час і прапануем зараз у нашай кампаніі паглядзець ранішні мультфільм. Сябры, а я, пакуль вы глядзелі мультик, падрыхтаваў вам яшчэ адзін падарунак. Цікавую інфармацыю? Менавіта. Прапаную зараз пазнаёміцца з самымі смешнымі і рэдкімі жывёламі, пра якіх вы, магчыма, і не чулі. Ну-ну, паспрабуй нас здзівіць, разумнік. Толькі ўлічвай, што мы ў добраранку ўжо шмат з кім знаёміліся. А я веру ў магчымасці Лесіка. Калі ён кажа, што мы пра такіх не чулі, значыць, не чулі. Тады давай сюды сваіх жывёл, разумнік. А мы будзем сумленна адказваць, знаёмыя мы з імі ці не. Калі ласка. Вось наша першая рэдкая і смешная жывёла. Знаёмцеся, рынапітек страйкера. Ой, гэты звярок падобны на малпу. А які смешны ў яе нос! Кірпаты!
Сапраўды, гэтую малпу так і называюць кірпатай. Ніколі пра такую не чуў. Яе назвалі ў гонар Джона Страйкера, дзякуючы якому гэтую малпу знайшлі і пачалі вывучаць. І было гэта зусім нядаўна, усяго 10 гадоў таму. Я думаў, на зямлі ўжо даўно не знаходзілі новых відаў жывёл. І ты памыляўся, Патап. Пра рынапіцекаў Страйкера няшмат вядома і дагэтуль. Бірманскія кірпатыя малпы любяць ласавацца ягадамі і пладамі на верхалінах высокіх дрэў і жывуць асобна ад іншых прыматаў. Лесік, ты потым не напішаш назву гэтай смешнай дзівоснай істоты, бо так яе не запомню. А навошта табе яе назва? Я знайду час і абавязкова пачну вывучаць яе. Магчыма, напішу пра кірпатую малпу кнігу першай, пакуль ніхто гэтага не зрабіў. Ага, зацікавіліся. Прапаную далей знаёміцца з рэдкімі і смешнымі жывёламі. Давай, хто там у цябе наступны? Вось такі цудоўны звярок з не менш цудоўнай назвай – сіфака. Які міленькі, такі кранальны. У гэтай малпачкі на тварку адсутнічае поўсць, такая асаблівасць. А яшчэ сіфакаў называюць танцуючымі лемурамі. Гэта таму, што яны вельмі любяць танцаваць? Не, таму што яны перасоўваюцца па зямлі вялікімі скокамі на задніх лапах. А здаецца, што яны танцуюць. Ой, якія смешныя! А яшчэ сіфакі фенаменальна ўмеюць скакаць. Яны могуць пераадолець адлегласць у 8 метраў, а сам скок прадстаўляе незабыўнае відовішча. Ну і дзівосныя гэтыя сіфакі. І сапраўды, я пра такіх ніколі не чуў. Дзякуй за цікавае знаёмства, Лесік. Наступнае знаёмства будзе не менш цікавым. Прадстаўляю вам імператорскага тамарына. Ой, не магу, які смешны. Некаторыя называюць гэтага прымата самай смешнай жывёлай на зямлі. І пра яго я раней ніколі не чуў. Расказваю падрабязні, калі ласка, Лесік. Тамарыны – карлікавы від прыматаў. Іх рост усяго каля 25 сантыметраў. Ой, якія маленькія! Крыху больш за кубачак для чаю. І важаць тамарыны зусім мала. Самыя вялікія не дасягаюць і кілаграма. Ой, малечы, нашыя коцікі і сабачкі буйнейшыя за іх. Затое у тамарынаў вельмі доўгі і ўчэпісты хвост, які бывае даўжэйшым за тулава. З дапамогай хваста і моцных лапак жывёлы амаль увесь час праводзяць на дрэвах. Якія дзівоцы ты нам паказваеш, Лесік? Дзякуй, было вельмі цікава. Інфармацыя сапраўды цікавая, але думаю, зараз самы час адпачыць і паглядзець яшчэ адзін ранішні мультфільм. Зноў на вуліцы дождж. Не люблю дажджлівае надвор'е. Кася, а ты нафантазіруеш, што пад дажджом зможаш сустрэць чорную дажджавую жабку. Каго, Лесік? Што ты такое выдумаў? Не існуе ніякіх чорных дажджавых жабак. А вось і існуюць. Паглядзіце, якія смешныя. Ой, яны выглядаюць быццам у іх дрэнны настрой. Так само не любяць дождж, як і ты, Кася. Дождж яны якраз любяць. І настрой іх звычайны, і проста выгляд такі. А яшчэ гэтыя жабкі ўмеюць выдаваць дзіўныя гукі, быццам гумовыя цацкі. Ой, сапраўды, гукі дзіўныя. А жабкі ўсё ж такі некія сумныя. Я б іх развесяліла. І як бы ты гэта зрабіла? Паказала бы ім вясёлы дабраранкаўскі мультфільм. Добрая прапанова. Давайце глядзець. Надышоў час развітвацца. Жадаем усім цудоўнага дня. Вясёлага, паспяховага. І карыснага. Таму папраўляйце прычоскі. Правярайце заплечнікі. І адпраўляйцеся ў падарожжа за новымі ведамі. Каб потым дзяліцца імі з сябрамі. Як гэта робіць, напрыклад, наш Лесік. Толькі давайце дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды зранку. У нашым дабраранку!